Вітаю, шановні! Мяне клічуць Джексон, як заўжды. Вось за мной сёння Сярошка Хайкс. Мы сёння гуляем зноў у Siege Reds. Вось я ледзь-ледзь успомніў, як рубрыка клічацца. Вось, то бок аблагавыя пацукі. Хуценька нагадаю правілы. Ёсць два бакі: абарона і напад. Нападу неабходна вывесці закладніка, а абароне не даць зрабіць гэтага. Або мы можам знішчыць адзін аднаго. Той, хто знішчыць закладніка, аўтаматычна прайграў. У кожнага з бакоў ёсць свой рыштунак. У абароны кувалда, драбавік, толькі пры будаўніцтве, пісталет і дзве паскі. У атакі кувалда, пісталет і 3 выбухоўкі. Да будаўніцтва вылучаецца 4 хвіліны, да пошуку 6. Пераходзьце на канал Хайкса таксама. У мене там, до речі, скоро буде нове відео на українській Ма- мові. А мабыць, яно ўжо выйшла. Мы жа ж не ведаем, А калі мабуть, вже выйдзе. вийшло, не знаю. Ну, вось. Тут буде наш продавець Базіл, він так зливається з общим фоном таким загальним. А я буду сидіти в цей момент ось тут, саме ось тут, і буду бачити нашого Базіла. Двері закриваю. Іду ставити ловушки. Ловушки я зроблю ось тут. Перша бомба буде стояти десь ось тут. Але спочатку треба планки. Тут я хочу поставити планку ось так. Оп. І отут от нітрогліцерин. По мікшуру, що ти штось кажеш, але я не ведаю зусім усё роўна, що І ти там ось так кажеш. прикрию Кому ти так двері, кажеш, але я щоб це тебе було не так. шумлю. Типу, і ось тут от зроблю ось так от. І ще одна Єсть. бомба. 9, Все. 8, 7, Іду на 6. місце. 5, 4, 3, 2, 1. Усё, стоп будови. Все. Так, ну все, Час я пішов пішов. 6 хвилин. О. Бляха! Бля. Я уже забывся, что у нас тут это на забойство. А ти щось швидко знайшов мене. Я не тебе знайшов, я знайшов закладника твоего. Ай, бляха, откуль ты? Ай, А чекай. що ти що доган взяв? Я хотів... Чому я не попадаю? Я не розумію, я не можу тебе вбити ніяк. Я хотел бомбу взять. Я по тебе ведаешь, скольки куль выстрелил. Вось тут у меня закладник. Я поки не вмикаю мікрофон, ой, цей звук, от ти там мені напишеш. Так. Дякую. Я бачу, Ось. що ти щось просто балакаєш. Вось тут у мяне вось такі пад'ём сюды, я буду яго адсюль чакаць, зустракаць. А вось тут я пабудаваў паску такую. Вось тут, не тут, чакайце. Вось тут я гэтак жа зрабіў паску. Такую маленькую. І усё. 3, таймер пайшоў, шукай мяне. Так, ну я Так, пакуль скажи што... мені, будь ласка, бомби в мене якісь є? Так, у цябе ж ёсць гэта звычайная бомб, клічацца. Вось яе ты можаш выкарыстоўваць. Ага. Мне... Я так думаю, ён мяне нават не бачыў. Так, і дзе ты? А, халера. Боляче як. Халера. Як добра ты трапіў Віра. па мяне. Так, я пакуль што адыйду адсюль.
Где ты там? А, Ага. ты мне отходить. О, бляха! Я упал. Перестрелка. Где ты там? Куди ти зник? А, ось ти де, бляха. О, до речі, Що ми таке? фігню зробили. Що таке? А, а тебе нічого не смущає там у вигляді скінів? А, бляха, ось холера. Ну, хай так. Хай так. Нічого. Все добре. Ти же ж ведаєш, що час не на тебе робить, коли що. Ти повинен альбо мяне забить, альбо закладника заховать. Фу, бляха. Заховать. Що я кажу? Вирятувати. Ага. Що, ти це вже робиш? Закладника моєго отчапів, коли ти гэта робиш зараз? А, бляха, ні, ти гэта... Бляха, що я узяв? Я горилку взяв в руки. Не чекав мене. А, добре. Так, ой. Бляха, муха. Це я случайно, я закрию дірку. Вибачаюсь. Так, дивіться, значить. Цей дім це приманка. Усі вікна заколочені планками, окрім цієї, тому що мені треба було вийти. Значить, що тут? Ось стоїть двері, її щось трохи підірвало із-за планок, напевно. Тут от ловушка. Я сподіваюсь, він подумає, що тут стоїть цей заложник наш. Тут вікно заколочене, тут двері закрита. Я думаю, він буде відкривати з допомогою шотгана, і там нітрогліцерин стоїть, бомба. Потім тут просто фігня якась, просто щоб увагу привернути, да і все. Потім закладник. Бляха, як його заложник знаходиться. Буде. Зараз покажу де. Ось тут. Все. Але я його ще не поставив, тому зараз я його поставлю. Так, ти де? О, ось він. І хай він лежить. Це, в принципі. Таймер запущено. Пойшов я на холеру. Так. Где ты, где ты, где ты, где ты? Мой улюбленный Хайкс. Где ты, где ты, где ты, где ты? О, я забув дещо. Что ты забыл? Ми не змінили скіни. Так, зараз же я шукаю, зараз у мене скін правильний. А, у тебе хаос, так. Так. А, і у мене, так, все. Добре, добре. Все добре. Это потім. Мені треба буде. Так, а ти мой час марнував. Я стратив на гэта час. Так, де ти можеш бути? Я чомусь колом хожу по колу. Так, де ти можеш бути? Слухай, а можна неяк дапамагчы мне? А, у нас же тут яшчэ место. У нас же тут яшчэ место. О, чую тебе. О, ты мяне чуешь. Значит, я сюды пришел по Угу. тебе. Так, тут нема никого. Ну, я думаю, ти звуки повинен чути. Опа. Ой, Опа. Ты же ж памятаешь, коли у тебе
паска стаіць разам з закладнікам, і калі я гэтую паску Да, активую, я пам'ятаю. то гэта твоё забойство. Так, ну ты здесь тут, мабыць. О, того я не рабіў, гэта ўжо тваіх рук справа. Так, чекай. Тут. Я застряг. Так, ну... Ой-ой, Ты, піду. ты тут нічога не зрабіў, ніякой паски, а я застряг просто. Так. Ты тут просто заблакаваў гэты дом і гэтую хату і ўсё. Нічога тут Ну, Спас не так нема. скажу. толькі змарнаваў час. Ты дзесь тут, 100%. Мабыць, у той самай апошняй. Тебе там шую. Я же ж тебе там шую. Так. О, ніхера собі. Трошечки мяне зачепіла, але за мной усё добра, можаш не хвалювацца. Так. Какой да ідзе ты? Ух ты ж! Вось гэта было добра так. Я цябе чуў там, але я дагэтуль не До речі, ведаю. так, я не там був, я був в сусідньому домі, а закладник, так, знаходився саме в цьому домі. А, вось яно што. Бляха, ну гэта добра, такія 2 снайперскіх стрэла, гэта было добра. Глядзі, карацей, ён вось там. Мы будем знаходзіцца вось тут. Я нават па яму страляць не буду. Вось, мы тут добра так схаваемся. Ён, хутчэй за ўсё, нават прабяжыць і нічога не заўважыць. Вось тут у мяне закладнік, ён тут чыліць, адпачывае. Вось тут. Вось тут у нас ёсць паска, але вось яна. Гэта можна заўважыць толькі, калі ты пройдзеш не з таго боку. Так, добра. Тут некалькі такіх стрэлаў, некалькі месцаў. Тут я зрабіў, каб ён думаў, што я на даху. Вось. Тут у нас таксама ёсць паска. І вось тут таксама, калі не памыляюся. Так. Тут вельмі дрэнна бачна. Тут ёсць паска. Яна выбухне. І калі не памыляюся, там яшчэ на версе, на другім поверху, ёсць таксама паска. Вось так. Такая ў мяне выйшла будоўля. 3. Час пайшоў. У цябе 6 хвілін. Так, 6 хвилин. Я бачу Що ти бачиш? дермаху в домі. Я зрозумів. А ты же ведаешь, что я могу, ну, просто не стрелять, и ты просто проиграешь. Коли что? Ну, коли ты не знойдешь закладника, ты просто проиграешь. Да, я ведаю. 6. Боже. Что такое? Та ні, нічого. Ты закладника 100% не знайшов яшчэ. Я прямо упэўнены. Упэўнены на 100%, на 105% нават. Ну. Проте. Ти все одно облажався. Што? У чым? Ты зайшоў непростую дзвер, так?
Я зайшов туди, де бачу 2 бомби. Ну я зрозумів, ти зайшов праз іншу двір і убачив паски. Ну добре, добре. Ну паски не спрацювали, але Взагалі причому не спрацювали, тому що ти їх дуже глупо поставив. галоўная мэта ўсё роўна гэта ці забіць мяне, ці выратаваць закладніка. А пакуль ты мяне не знайшоў, ды і закладніка ты 100% гэтак жа не знайшоў. Мне так здаецца, што ты будзеш у шоце, калі даведаешся, дзе я схаваў яго. Сёння прама адні хаванкі. Мы калі што гэтым жа днём записывалі CS2 хаванкі. Яны хутчэй за ўсё раней выйшлі, таму вы ведаеце. Скільки в мене там часу залишилось? У цябе засталося менш 3 хвіліны. 2 хвіліни 47 секунд. Добре, тоді мені потрібна підсказка, тому що. Падыдзе. А? Падыдзе, я у воздух стріляв. Я нічого не почув. А, так ти далеко від мене. Ось так. Ну, пакуль у мяне ёсць час, калі што, вы можете запытацца, а дзе вось зараз анонсы шукаць. Дзе зараз шукаць анонсы маіх наступных відэа, там, ну, каб ведаць, калі відэа выйдзе. А я скажу. Щось взагалі не бачу я тебе. ВКЛ. Вы скажете у ВКЛ? ВКЛ давно ўжо не існуе, а я скажу, існуе. Заходзьце на старонку маю у ВКЛ, і вось там вы можете бачыць якраз усе анонсы. Там, вядома, не будуць такія ж малюнкі ад шаі, як у Тэлеграме. Вось. Але там усё яшчэ будуць малюнкі ад шаі. Так, ще раз підсказочку дай. Чуєш? У тебе амаль хвилина засталася. Я знаю. Але питаннячко. А, чи... Я ж тут проходив. Ну хай, добре, я... Ай, бляха, я на 30-й секунде выйду. Хотел сказать. Я не стрелял назад. Ну ты меня догнал. Бляха, я амаль что выжил. Хочешь ведать, куды я схаваў гэтага закладніка? Так, хочу. Ну иди сюды на дорогу. Ось сюди заходь. Глядзі, ён тут адпачывае. Себе добре. Я думав десь тут прятатись, але я тільки що пройшов, круг зробив і нічого не побачив. А я думал, ты зусім не обернешься, не поглядишь нічого. Я тому такой, ну добре, хай так.